самой доброй раніцы вам жадаюць Кася, Лесик и Беята. Усім салют! І сёння, як заўсёды, мы падрыхтавалі для вас мноства сюрпрызаў. Таму будьте уважлівыя і глядзіце добраранак з самага пачатку і до конца. Ой, а там яшчэ нехта спіць. Давайте разбудзім гэтага маленькага Соню. Як мы будзем гэта рабіць? Трэба гучней павітацца з гледачамі, каб нас усе пачулі. Ты прапануеш нам трошкі пакрычаць? Не, давайте не будем крычаць. У нас крычаць цудоўна атрымаецца. Не будем, таму што гледачы і іх бацькі падумаюць, што мы нявыхаваныя. А нявыхаванымі мы быць не можам. Мы ж павінны ўсім прыклад паказваць. Правильно. А як тады разбудзіць тых, хто спіць самым салодкім сном? Давайте разом придумаем які-нибудь вясёлы і не вельмі гучны спосаб. Думаем. О! Трэба стаць будильниками. І спачатку звенець ціха, потым рабіць гук мацней. Покажи, Кася, які будильник з цябе атрымаецца. Глядзіце. Дзень. Спрацавала, але не зусім. А чаму не зусім? Таму што той малы, што спаў, толькі перавярнуўся на другі бок. І спіць далей? Катя, сама паглядзі. Неправда, спіць. Трэба трошкі грамчэйшы будильник зрабіць. Паспрабуй, а мы паглядзім, што ў цябе атрымаецца. Дзень. О, спрацавала! Наш глядач адкрыў одно вочка. А калі вы станеце будильниками? Тры будильники адразу? А чаму не? Давайте паспрабуем. Тик-так, дзень. Ура! Добрага ранку! Усе прачнуліся. Нават тых, хто на пачатку праграмы сны глядзеў. Таму мы прапануем наш першы сюрпрыз. Адгадайце, што за ён? Кася, дай падказку для гледачоў. Сюрпрыз пачынаецца на літару М. Адгадвайце хутчэй. І у нас ёсць правільны адказ. І я чую, што ён не адзін. Усе хутка здагадаліся, што наш сюрпрыз – гэта ранішні мультфільм. Сябры, а хто з вас калі-небудзь бачыў папараць-кветку? Яе ніхто не можа ўбачыць, таму што яна існуе толькі ў казках і легендах. А калі пра яе легенды ходзяць, значыць, на самой справе яна ёсць. І гэта адвечная спрэчка. Ёсць папараць-кветка, ці яе ніколі нельга ўбачыць? Я вам як навуковец адкажу, папараць не цвіце. Але адзін раз у летняе свята Івана Купалы дзяўчаты і хлопцы адпраўляюцца ў лес, каб знайсці гэты цуд прыроды. Па легендзе, толькі ў купальскую ноч папараць зацвітае. І наша глядачка Ніна Іванова з горада Смаргоні убачыла гэтую кветку. А можа, яна проста нафантазіравала? Так гэта ці не, але аплікацыя кветкі атрымалася вельмі цудоўнай. Ніна піша, што дзіўную папараць-кветку яна майстравала разам з мамай. І гэта вельмі цудоўна, калі ўся сям'я займаецца цікавай справай. Робяць аплікацыі, гуляюць у шашкі, ці разам разгадваюць красворды. Дарэчы, глядзіць усёй сям'ёй добраранак таксама вельмі цудоўны занятак. А мы вельмі любім вялікай сям'ёй добраранка чытаць вашы лісты і разглядаць малюнкі. Ніна Іванова намалявала яшчэ і возера, якое знаходзіцца недалёка ад горада Вілейкі. Памятайце, у адной з праграм мы папрасілі вас намаляваць сваё любімае месца Беларусі і расказаць, чаму яно вам падабаецца. Дык вось, бераг возера якраз і з'яўляецца любімым месцам маленькай Ніны Івановай. Там жывуць яе бабуля і дзядуля. Усёй сям'ёй яны ходзяць на возера купацца і загараць. А яшчэ імкнуцца туды, каб палюбавацца прыгожымі белымі лебедзямі. Дзякуй, Ніночка, ты вельмі пастаралася. У канцы свайго ліста Ніна напісала: «Вялікі дзякуй, добраранак і сябры добраранкаўцы, за тое, што вы ёсць». Ах, вельмі прыемна чытаць такія словы. І юны мастак Ніна атрымае невялікі падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». А я прапаную падарыць і для Ніны Івановай, і для ўсіх нашых гледачоў яшчэ адзін цікавы мультфільм.
У мяне заданне і для вас, Кася і Лесік, і для вас, гледачы Добраранка. Ой, я вельмі люблю розныя заданні, а яшчэ больш, калі яны хітранькія і вясёленькія. Самі вырашце, якое заданне мне атрымаецца. Але адказы чакае толькі вясёлыя. Кася, не перапыняй Біяту, дай ёй заданне аб'явіць. Калі ласка, Біятачка, мы уважліва слухаем. Я прапаную уявіць, як можа выглядаць новы дом, у якім будзе жыць Добраранак. Гэта значыць, у ім павінны умясціцца ўсе мы, вядучыя, так? Менавіта так. У каго якія прапановы? Я пачну. Я уяўляю, што ўвесь наш Добраранак жыве у замку. А я у прыгожай старадаўняй сукенцы і абавязкова з каронай на галаве сяджу ля акна і вяду прамую трансляцыю Добраранка. Здорово ты нафантазировала, Кася. Уяві, што ўсе дзяўчынкі вядучыя праграмы у адзін момант у прыгожых прынцэс ператварыліся. Мы б у эфіры танцы вывучалі, добрыя манеры. Танцы і манеры вы і зараз вывучаць можаце. Але мне больш падабаецца не старадаўні замак, а сучасны будынак. А колькі паверхаў у ім будзе? Чым больш, тым лепш. І ты, Лесік, на самым высокім сядзець будзеш і да аблокаў дакранацца. Цудоўная ідэя. А вось наш маленькі глядач Артём Клімковіч уявіў, што самі добраранкаўцы сабе дом будуюць. І нават намаляваў вялікае будаўніцтва. Глядзіце, я тут галоўны будаўнік. А я стаю побач і каманду даю. Артём піша, што яму 6 гадоў і ў школу ён не ходзіць. І спадзяецца, што яго малюнак нам спадабаецца. Артём, не хвалюйся, нам твой малюнак вельмі спадабаўся. А вам, паважаныя гледачы? Мы павінны нагадаць адрас, па якім адпраўляць нам лісты і малюнкі. 220-114, горад Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма Добраранак. Ці можна скарыстацца электронным адрасам dobraranok.tv@gmail.com. Сябры, мы атрымліваем вельмі многа вашых лістоў і малюнкаў. На жаль, паказаць усе ў эфіры у нас не атрымліваецца. Але паверце, што мы чытаем кожны ліст і вельмі ўдзячныя кожнаму з вас. Многіх гледачоў пішуць, што любяць мультфільмы, якія мы прапануем. А Антаніна Свістун з горада Пінска Брэсцкай вобласці намалявала герояў свайго любімага мульціка «Віпа-падарожнік». Тоня напісала, што ёй 10 гадоў. Яна ходзіць у школу і любіць гуляць са сваёй малодшай сястрычкай. І самае прыемнае, што Антаніна вельмі любіць глядзець наш Добраранак. І, вядома, усе яе сябры таксама кожную раніцу ладкоўваюцца перад экраном. Таму зараз самы час паказаць усім прыхільнікам Добраранка наш чарговы мультфільм. Глядзім! Я прочитала объяву, что запрашаюць прыгожых дзяўчынак майго ўзросту для здымак у кіно. Катя, ты адправішся на сапраўдны кінакастынг? Думаю, што роўных мне не будзе. І мне так здаецца. Ты прыгожая, разумная. Ты ведаеш, як перад камерай сябе весці? Конечно. А на якую ролю запрашаюць, ты ведаеш? Ну якая розніца? Як якая? Можа, тебе на ролю бабулі Ягулі ці кікімары запрашаюць, ты пойдзеш? Гэта такія цікавыя ролі. Яны заўсёды весёлыя. Кікімарай я не вельмі хачу быць. Ты уважліва пачытай, куды і на якую ролю кастынг праводзіцца. Ты колькі будуць доўжыцца здымкі? Некаторыя фільмы здымаюць па некалькі месяцаў. Праўда? На 2 месяцы пасадзяць цябе ў балота і будзеш у ім сядзець. Вядома, калі цябе адбяруць на ролю кікімары. А як жа Добраранак? Хіба ён можа адбыцца без цябе? Ні ў якім разе. Добраранак без Касі не добраранак. Таму, Касечка, падумай, перш чым у кіно ад нас ісці. Я падумаю. Толькі зараз самы час падумаць пра школьныя урокі і пра тое, ці ўсё мы ў свае заплечнікі паклалі. А пасля заняткаў можна і розныя ролі да сябе прымерыць. Правільна! Зараз усміхніцеся і паглядзіце ў люстэрка. Гэта
каб праверыць, ці ўсе цудоўны настрой маюць. А пасля можна ў школу і дзіцячыя садкі бегчы. Добрага ўсім дня! І да сустрэчы заўтра зранку у нашым добраранку!